Прывітанне нашы паважаныя гледачы канала Годна. З вами Мікіта, з вами Ліза. І калі вы глядзіце гэты відос у дзень яго выхаду, вы ведаеце, якое сёння свята. Салаты уже займаюць свае месца на стале кнізе, стол кніга, дзе? У пакоі. У цэнтры пакоя. У тебя есть стол кніга? Канешне, гэта галоўны атрыбут Новага году. І пакуль вы будете працягваць свои падрыхтовачкі до Нового года, мы вам складзем свою нашу кампанію. Пачынаем. Ну што, Мікіта, распавядай, як пачаўся твой 21 год, як ён тебе скончыўся, што новага, чым ён тебе ўразіў, што ў тебе было? У мяне Дзяліся. год асабістых годных дасягненняў. Па-першае, 10 000 падпісантаў у тиктоку Годна Мьюзик, 8 чалавек аднойчы да мяне падышлі на вуліцы, сказалі, што мяне ведаюць. Стрыжка новая. Ну, не дрэнна, дарэчы, табе гэты колер пасуе, а што у мяне, не спытаеш? Не спытаю. Тады я скажу сама, у мяне 37 000 падпісантаў у маім асабістым акаунце, 16 000 у Годна. Вялікі вам дзякуй, што глядзіце, хто раптам на нас з Мікітам падпісаны, то стаўце, пазначце сябе як-небудзь у каментарыях, каб мы ведалі кожнага ў твар, бо мы вас усіх вельмі любім. А яшчэ мы падарожнічалі па Беларусі. І немало. 18 гарадоў, 3, 5, 7, все в области. Я не памятаю проста колькі, але сапраўды вельмі шмат. Я убачыў Беларусь з новага боку. Мне спадабалася. Я люблю Беларусь. То ўзаемна. Прыгадай гісторыю якую-небудзь, што першае табе прыходзіць у галаву з того, што не вайшло ў фінальныя выпускі? Да, дарэчы, шмат чаго было цікавага. Мяне больш за ўсё ўразіў касцёл у Друі. Ці манастыр? Манастыр. У Друі мы ночылі ў манастыры, нас засялілі ў пакой, дзе была на ўсю сцяну вялізная выява Ісуса, а за ёй хавалася страшная дзірка. Все, конец гісторыі. Тебе напалохала дзірка? Мяне напалохала дзірка і тое, што было за ёй, там жах, што было, мне падалося, што там водзяцца прывіды, таму я вырашыла ночыць у іншым пакоі, але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. А ты пакінула адзнаку на Airbnb? Канешне. 5 зорак з 5. Зіма. Холодна. Павандраваць ужо не вельмі зручна, але калі вельмі не хапае нейкіх вось такіх цёплых вандровачак, ужо 10 выпускаў «Будь Беларусь» цалкам на канале Годна. А мы чакаем каго? Дзеда Морозу? Зюзю. Санта-Клауса? Святога Міколу. А каго чакаеце вы? Абавязкова напішыце ў каментарыі, мы чакаем, а вам ад нас. Бусь, мы пачынаем. А якое ж свята без нашых сяброў, без дарагіх сэрцу людзей? І мы, канешне, паклікалі сваіх. А менавіта гэта містер Ашмяны 2008. Месцы, дзе гэты чалавек голіць бараду, з'яўляюцца пляцоўкамі для барбершопаў. Сергей Башлыкевич. Добрый вечер. А таксама чалавек, з якім я заўсёды сустракаюся раптоўна на вуліцах. Любимый, даражэнькі Андрусь Такіндан. Я живу на улицах. И ты так само на улицах сустракаешься. Так само. Я думаю, это мой комплекс. Чалавек, які першы, хто галереи там, ну ведаеш. Першы, хто зняў мяне ў кліпе сваім. Я стала зоркай, дзякуючы гэтаму чалавеку. Андрусь, я рада тебе бачыць. І Сергей, тебе рада бачыць. Да, ты широкая стойка. Все энергии просто. Але да, так, я сапраўды вельмі рады вас бачыць, і менавіта яшчэ ў кампаніі з Андрусём, это новага мусіць. Цудоўная сустрэча, гэта навагоднія святы, просто бачыць вось такіх класных людзей, быць побач, это... Ну, дадатковая нагода сустрэцца не выпадкова, а вот мэтанакіравана. Год набліжаецца да свайго завершэння. Ёсць чым павыхваляцца? Давай ты першы. Я так шмат аб'ездзіў у гэтым годзе розных краінаў, і гэта, ну, круто. Цюрых, ну, Швейцарія, Берлін, Нямецчына, Польша, вось так. Ёсць павыхваляцца дарогамі, вандроўкамі.
У гэтым годзе гэта, конечно, экзатычна выглядае, што ты 2020-2021 мы не ў гэтым годзе у гэтым, это так. Адна з вандровак Андруся была па маіх стапах, літаральна. Ганяўся па гарах Турцыі за спадаром Сергеем. Так, я вясной пабегаў па лікійскай трапе, і там за мной следам ішоў такі данг, літаральна там па слядах з нейкай сабачкай, там, з дзевачкай шукалі, і знайшлі мяне, славіў у Это важно Стамбуле. з дзевачкай, не собачкай. І скончылася ўсё чым, што беларусы ў Стамбуле на беразе Басфора спяваюць 3 чарапахі пад скрыпку. Парадокс. Андрусь цябе ў Стамбуле знайшоў, а я ў Ашмянах. Усё хадзіла па тваім крокам, хадзіла і ніяк не знайшла. Вот не ведаю пра цябе, але мне рассказывалі, што нейкі усатенькі хадзіў і дапытаваўся, дзе Серёга Башлыкевіч з Ашмянаў. Такая інфармацыя поступила. Не сядзіць дома, да. Дома ему все знаёма. Быў такі чалавек. А зараз у нас ёсць бліц, і пачнём мы з Андруся. Разам з табой я пацягваю сваю мову, таму зараз ці цяпер? Ну, глядзі, што мы робім. Цяпер мы размаўляем. Выдатнік, тут є выдатнік. Калі ласка, Сергей, дапамагай. Да, дасрочны ответ. Ну, калі это зараз адбываецца, ну, зараз у сэнсе цяпер, то гэта цяпер. А калі нешта я буду рабіць, вось зараз мы вып'ем з табой гарбаты, то вот мы, а цяпер мы п'ем гарбату. І гэта правільны адказ. Далей, ёлка ці ялінка? Ну, глядзячы у лесе, то можа быць адно, а у тваёй хаце прыбранае гэта іншае. Я называю калядная ялінка, ну, калі яна калядная, вось, убраная. Я правильно адказаў? А вось мы не ведаем. Вось і напішыце ў каментарыі правільна. Андрусь адказвае на нашае пытанне ці не. Яшчэ адно, апрануцца ці адзецца? Ну, калі мы апранаем, то мы можам апрануць некага, там, скажем, альбо ну, апрануць на сябе нешта. Калі мы так, ну, адзенне звычайна, то мы яго адзяваемся так. Я заўсёды раней казаў апранацца, на ўсё казаў апранацца, але разумны мой калега Алексей Шейн па-гомну, ён мне навучыў. І я вас навучыў цяпер. Безгвалтоўна ці... Всё полюбоўна. І гэта самае галоўнае. Калі не глядзелі раптам гоман, хаця мне здаецца, што з нашых гледачоў такіх не будзе, то абавязкова паглядзіце. Раю. А я хочу працягнуць крышачку. Ёсць такое правіло, што я бачу чалавека, музыку, і ад яго патрабую топ за мінулы год. Сергей? Беларуская музыка, сінглы, альбомы, не маю розніцы. Падрыхтавацца. Я табе казаў, падрыхтуйся. Можна Такі уедлівыя, маладыя. Можна называць асабістыя. Складана, просто за апошні, ну, калі асабіста, то мой, студзені 2021 гурта «Лейбонік», альбом Жакі. Але, ну, не, ён па-за топамі для мяне, это ўсё знутры, сэрденька. Ну, напэўна, нейкая вялікая пяцёрка назбіраецца, хто там выпускаў у гэтым годзе. Крама выпускала «Зацьменны блюз», Вольскі выпускаў, Трибунал быў Вольская, да? У гэтым годзе, да. «Петля пристрасти» выпустили. Хто яшчэ выпусціў хороший? Ну, РСП выпустили нарэшце. «Ашчэнне», «Бег» — это навогул, мне падаецца, песня апошніх 2 гадоў. Ну, асабіста для мяне. Ну, і нешта яшчэ забыўся, напэўна. Ну, сінгл «Свет і бень» выйшаў. Так, да, зусім нядаўна. Вот. Ну, про Макса Коржа згадваць не будзем. А чаго это? Давайте згадаем. А я паслухаў наўмысна. Про Афганістан эта песня? Я ўсё паслухаў, я весь альбом, я ехаў якраз, у меня зараз рэжым такі жыцця, у меня в наушниках нон-стоп. Што я езджу ў лес. Слухаць Макса Коржа? Это цалкам, ну, надта доўга было, ну, нормально. Ну, это для мяне адукацыйна. Мне навогул такі падыход ёсць, што я стараюся нават тое, што мне відавочна можа там не заходзіць, як бы там ці не маё быць, я не кажу, што это дрэнна. Але я стараюся просто паслухаць і зразумець, а чаму яно не маё, типа, а чаму я лічу, што гэта там добра ці это блага. Это такое, як прэпарацыя. Корж твае? Не зусім. Я не ведаю, ці было гэта калі-небудзь маё. Кліпы яго класныя. Разумею людзей, у каго гэта, чыё гэта. Ну, правда, я ведаю такіх людзей. Не ў лесе яго слухаюць. Ну, можа, ў гэтым праблема. Можа, трэба змяніць лакацыю і ацэніш. На стадіке. Нормально. На стадыкі самае тое. Ну, не, ну, на стадіке трэба то са спортам некім, а тут не па спорту, тут скорее на флэце. Неяк так. Ці на стадіке на канцэрце вы маеце на ўвазе з вялізнымі басамі. На канцэрце, каб можна было яшчэ там паштурхацца, паскакаць. Ну хіба, калі нехта слухае і хоча мне адкрыць свет вялікага хіп-хап, драм-н-басу і ўсё такое, запрасіце мне на стадік схадзіць з вамі і каб пры вас, каб вы на свае вочы пабачылі, што Сергей Башлыкевіч такі робіць. Я жыў няправільна. Так можна было. Гітары не патрэбны, да. Я скарыстаю таксама. Калі вы хочаце, каб я ацэніў музыку, якую я вось не ацэніў чамусьці, квіточак на канцэрт, пум, я з вамі
скажу. О, дорогие Я сябры, сразу- досылайте нам квитки на концерты. Какую камеру это сказать? Досылайте нам квитки на концерты, будем ходить и проверять ваши густы, ці яны супадаюць з нашими. Толькі чыста навуковае даследаванне, без аніякага асабістага, вось, нет. Мы просто, праца такая. Нас еще можно в рестораны водить. Да, я гурман. Я усіядний, мені можете... Это у бани номер один. Тобі Бар из хутка смачно, тобі запрошую. Я готовий на дегустацію. Тебе ходун вязковый и нормально. Добре, ти ж так само музика. Ну, Опа, Больше ступені попався. навіть. Я хочу тебе признаться. Я у 4 классе ходил на домру. Ага. Месяцев 5. Камінаут такий домра, да? Маленький. Вчора б'ю 3 струни. Як так атрымалася? Чаму домра? Чаму так доўга? Чаму ўсё яшчэ? Чаму не Гібсон Лес Пол? Хацеў я ў юнацтве быць крутым гітарыстам, але перш мне валасы імі было цяжка трэсці, бо яны такія былі. Імі не патрасеш, калі ты граеш на гітары. Вось. І, а яшчэ я глянуў там гітарыст, гэта гітарыстаў як сабакаў, і я думаю, паспрабую дома. Трэба выдзяляцца. Трэба выдзяляцца, так. Вылучацца нечым хаця б вось дома. Ды даруюць мне. Не, ну можна вилучатися і стати хорошим гітаристом. Я гучу пытанне, якое ўзнікае ў шматлікіх у галаве. На самой справе просто на гітары 6 струн, на домры 3, таму вось такі мой выбор. Дык чаму не бас? Таму што на басу 4 струны, а на домры 3. Ну ладно. Вось і адказ. Сябры, 21 год, гэта той, што зараз? Скончыў сваіцца. Ён быў розны, але давайте... быў 21 год. Ён быў розны. Але давайте подумаем наконт 22-го. Якім бы адным словам, альбо, можа, пажаданнем для нашых гледачоў вы б яго ахарактарызавалі, назвалі, пусцілі яго на пачатак. Хацелася, каб у 22-м годзе можна было сказаць слова «нарэшце». Вось. І так, і ўздыхнуць так, нарэшце. Залічваецца. Шматабяцальным. Шматабяцальным Я бачу гэты год. Нарэшце шматабяцальным атрымалася ў нас. Мне здаецца, тут вот сядзіць Сергей, якога я шукала ў Ашмянах, і, можа, ён для мяне заспявае што-небудзь. Выберы песню. А таксама для ўсіх нашых гледачоў. Я чакаю вашыя каментарыі. Топ-3 любімых вашыя песні у гэтым годзе беларускія. Не забудьце пра Лейбонік, а мы слухаем. Калі глядзець на неба раскрытымі шырэй вачыма, то можна зоры ўбачыць днём і ночы не чакаць. А ў тым небе птушка прэч ляціць быццам жанчына, што з твоей восені зышла сваю вясну далей шукаць. І каб за ёю босы не кінуўся ты бегам, бясснежны снежань, засып яе сляды ты снегам. Снегом, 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 снег. На Новы год ты ёй прымроіся ў сне. Ці як спяваў Джо Роберт Кокер, а можа не. В холодным парку чалавеку задуменні збірае тару каля лавак і даўно не лічыць дні, як алкаголік у 4-м пакаленні. З кожанай бутэлькай набліжае ён паўлітра цеплыні, каб здаўшы тару зноўку не запіў з суседам. Бясснежаны снежань, засып тыя бутэлькі снегам, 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 снег. Ён кіне піць і больш не будзе жыць на дне. Ці як спяваў Джо Роберт Кокер, а можа не. Каляды, час нанова выбраць накірункі і тварам стаць пад невядомыя сустрэчныя вятры. А што там Новы год нясе за падарункі? Хочаш выбраць сам, вставай, ідзі бяры. Каб на каляды
не было тут места бедам. Бяснежны снежень, засыпь мае каляды снегом. Снегом, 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 снег. Хочу домой и каб узоры в окне. Снегом, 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 снег. Домов, где я маленький, у фотокарты на стене. Снегом, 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 снег. Каб звонку зімна, а ўнутры цёплая коўдра. Ці як спяваў Джо Роберт Кокер, ці як спяваў старенькі Кокер, ну, ці як спяваў нам Вакарчук. Усё будзе добра. Глядзіце, хто да нас прыйшоў. Чалавек, які першым, а можа не першым, а першай пачаў міксаваць этна і хіп-хап, пасля чаго усе фолк-спевакі пачалі сабе заплетаць дрэды, а ўсе хіп-хаперы надзелі вышыванкі. Іва Саціва, Ян. Прывітанчыкі. А таксама турыстка, авантурыстка, чалавек, які ведае ўсе таемныя сцежкі нашай краіны. Алеся, прывітанне, дзяўчыны, якія вы прыгожыя. Не договаривались. Да, подрыхтовалися. Ну давайте, распавядайце. 2021 год быў для ўсіх розны. Ваши годныя справы, што з вами класнага адбылося? Я ведаю, што кожны з вас штосьці новае пачаў. Вось і распавядайце. Ну, ўсё новае, гэта старое забытае. Вось. І ў гэтым годзе я добра павандравала па краіне нашай, даведалася шмат усяго новага, пазнаёмілася з вельмі цікавымі людзьмі. Пасля пазнаёміла вас з некаторымі людзьмі цікавымі. Вось. Хто не ведае, Алеся, яна сапраўдны навігатар. І калі вам штосьці патрэбна, то звяртайцеся да Алесі, яна вас завядзе ва ўсе таемныя закуточачкі. Нават у Пячору. Нават у Пячору, нават смока вам пакажа. Цікава, што ў Пячору мяне завялі, вывесці ніхто не абяцаў, але я справіўся. Калі ўжо мы на гэтай тэрыторыі. Алесь, месцы, якія ты паказвала, ну, не заўжды можна знайсці на мапах, на навігатарах. Давай вось ад цябе асабісты топ-3 must-have наведаць у Беларусі. Незвычайнае. Ну, то ад мяне, калі асабіста, таму што я са свайго погляду. Канешне, гэта Жамыслаўль, таму што гэта родныя для мяне мясціны. Там стаіць палац, копія Лазенкаўскага палацу. І там нарадзілася моя матуля, і для мяне гэта чароўнае месца, і там знаходзіцца маё лецішча. Вось. Другое, гэта рака Вілья, чароўная вялля. А мы там не былі, па-моему. Вы там не былі, але вы былі побач, вы былі ў Жодзішках. Але мы просто не паехалі, таму што там гэтыя самыя чароўныя мясціны, можна дабрацца толькі на байдарках, лодках. А што там такога чароўнага? Там прыродны скаладром, капліца, да якой нельга даехаць амаль што на машыне, вельмі складаная дарога, толькі даплыць на лодцы. І ў гэтай капліцы няма электрычнасці, вельмі цікава. І богаслужэнне адбываецца толькі раз на год. Экстрэмальненька, але вельмі цікава гучыць. І нумар 3? Нумар 3. Давайте я скажу пра Радзівілкі. Радзівілкі таксама месца са мной звязана трошкі, таму што гэта знаходзіцца пад Гародняй, і гэта сядзіба, якую выкупілі, можна сказаць, мае сваякі, як хросная маці у чалавека, дзядуля якога выкупіў гэтую сядзібу і зараз там аднаўляе яе, і там ужо добры гатэль такога высокага класу, і там робяцца банкеты розныя, імпрэзы. І таксама яно знаходзіцца на каскадных прудах, маляўнічае вельмі месца, і знаходзіцца там 10 кіламетраў ад Літвы і там 5 кіламетраў ад Польшчы. І там мы таксама не былі. Не былі. Але пра нумар 1 з твайго топу можна паглядзець у 10-м выпуске «Бусь Беларусь» на канале «Годна». Якія? І высоце. Я тут збіраю топы. Вось такая моя задача. Вось збіраю топы розныя. Алеся нам дала топ-3 месца. Ад цябе, як ад музыкі?
як адкриття года, яшчэ 3 адкрыцці ў беларускай музыкі за гэты год. Ага. Можа, твае асабістыя адкрыцці, не абавязкова сусветна-беларускія. Вот я всегда не люблю такие вопросы, потому что это... Во-первых, я очень люблю украинскую музыку, я очень много слушаю украинской музыки, а так... Кого вам сказать? Я даже не знаю, не умею я так. Топ-3, это, во-первых, кого-то обидит стопудово, да? Кого Ну, я то, слушаю? кто на Я даже третьем не могу, месте. мне нужно всегда так телефон и смотреть. Я вот так вот не могу даже сказать тебе, что я Тады слушаю. проста першае, што прыйшло ў галаву. Хто? Вось каго з беларускіх музыкаў любіш, абажаеш? Вось рэспектулю. Выдаць рэспектулю зараз. Ёсць вось прям... Я подкажу Ива Сатива. Нет, ну это же нельзя так говорить. Чему? Не, я не, ну блин, есть очень крутые. Юрья, гурт таки. И слыхал? Яна так глядзіць, быццам... Слухай, давай працягнем. Топка чики-чики-чики. Да, вот, первый человек, который знает, потому что никто не знает, кто такой Юрий. А очень крутой, правда? Да. Офигенно. Я ходила Это ранее, еще спектакль был. белорусский продюсер, Да. я считаю. Мы так само поразмовляем про что-нибудь. Вот, ну и это прям очень крутой, но, к сожалению, сейчас не действует. Не Іва, мега тупое питання, але воно повинно було прогучати. Чому Іва? Чому не Верба? Ива, потому что Иванна, потому что я когда-то искала белорусский аналог своего имени, и это Иванна. Ну да. И Ива очень такое деревце для меня очень нравится. Мне, короче, с детства. Я даже посадила Иву, чтобы вы понимали, насколько это... Ну, гучить, до Они речі, красивые такие, просто, видите, они так свисают, все такое... ну, гучить вельми, конечно, Спасибо большое. Мне уже так часто делают комплименты по этому поводу. Спасибо. Оно просто ж такое, типа, так вышло. Ты ў гэтым годзе стала адкрыццём года. Нават некаторыя гэта прызналі афіцыйна. Кто? Расскажите мне, кто это признал. Неважна. Ці адчуваеш ты на сабе ціск знакамітасці, папулярнасці, зорная хвароба? Но есть какое-то, ну, оно, короче, есть чувство ответственности, скорее, которое немножечко иногда, Ну, падабаецца прям табе? ничего конкретно такого большого не произошло, да, то есть практически у меня все так же и осталось, просто почему-то моя ответственность захотела вот чувствовать больше. себя Падыходзяць более- людзі на вуліцы? Ну, бывало уже, да. В магазе. Это было очень, потому что я такая... И я, знаете, что первое подумала? Блин, уже как бомж не походишь. Фигня, типа. Потому что я такая, ну, все, ну, это маска, это магаз. Я такая, иду, и там девочка просто такая... И смотрит, думаю, господи, что произошло? Типа, почему она смотрит на меня? Она такая, ой, так вас необычно здесь увидеть. Я такая думаю, да, это же мой район, типа, в смысле? Вот, ну, потом я даже не сразу поняла, почему она так удивлена. Я такая, и все. Вот. Ну, короче, прикольненько. Бывает. У мене є моє ще питання особисте. Фолк-хоп. Еп. Ти видумала эту назву? Ну да. Я не уверена, может, такое и есть. Ну, просто столько много жанров, просто я не такой профессионал, как ты, конечно же. Я так музыки... О, петля пристрастия. Давай добавим. Все, ми вирізали отсюда, Ну, засунули туди или Илья все. Черепко. Можно просто Илья Черепко. Можна. Так что, Так, продолжим. фолк-хоп. Фолк-хоп. Чому? Як Ну, так возможно, прийшло в он голову? есть. А як тобі це прийшло? Чому? Ну, потому что я делаю фолк и вирішила типа зачитати ще хип-хоп, зверху. типа фолк-хоп, оп. Ну, то есть же разные. Какие еще есть хопы? Ні, я просто Там, собі це малював в джаз-хоп. голові. Есть такое? Я не розбираюся, але Не такой професіонал, як ти. може хутка бути. Я просто собі це в голові як малював. Ти сидиш у слухавках, у тебе там купа лінка, і тут у нейкий момент врубається DNB на фоні. І воно так накладається на одно, і ти вирішила, що ось пора. Не було такого? А, ты не про название, а про типа Ні, то, ось что я як делаю? воно ввогуле прийшло до себе, да. А, ну это просто. Ну-ка. Ну это просто потому, что это все то, что мне нравится. Я бы думала, ты про название говоришь, типа фолк-хоп, типа что я придумала. Вот. Просто я слушаю хип-хоп, рэп,
на протяжении долгого времени. Ну и вообще разное музло. Потом это приходит туда мантры, например, потом приходит народная музыка. И все это тебе нравится, и тебе нравится, когда там биточек и новое гучание. почитать там. Вот. И, ну, все. Ну, гэта И огненно, хотелось трэба тусоваться. Ну, мне сказать. просто вот я когда начала увлекаться народной музыкой, мне очень хотелось, чтобы было много музыки, под которую можно тусоваться. Именно вот типа оп, народная, и ты тусуешься, типа. Не поешь, типа, а тин-тин. Вот это вот все. Шарите? Да. Шарим. Добре. Олеся, дороженькая моя, а ты у нас яшчэ і тик-ток ведеш? Не так давно. І як табе? Мне вельмі спадабалася. Таму што я зрабіла сабе выклік. Калі так прасачыць трошкі за мной, то я заўсёды была дзесьці ў ценю. Там рабіла фестывалі нейкі, была ў цені. І тут выйшла, зрабіла сабе выклік, і гэта быў мой першы вопыт, калі я працавала на камеру. І калі я убачыла, што на мяне падпісваюцца людзі, шмат праглядаў, я такая: ого. Класс. А так можна Ого, было? да. І мне сябры сказалі: а чаму ты раней гэта не рабіла? Так. І зараз у нас было пытанне да гледачоў, Дзед Мароз ці Зюзя, каго яны чакаюць. Вось растлумач нам, калі ласка, якая розніца паміж Дзедам Марозам, Зюзям. І каго чакаеш ты? Трэба тут. А самае галоўнае, распавядзі, каго чакае твая дачка? Маё асабістае стаўленне, якое у тиктоку распавяла, мне больш падабаецца назва Дзед Мароз, таму што Зюзя гэта невядома, ці быў ён сапраўды, ці не быў, і хто гэта, добры Да, я вот, если честно, думала, что это злые, Да, потому что я помню, я играла Максима. в спектакле, у нас были злые зёзи, типа, они плохие, злые зёзи, Да. злые. Таму святы Мікола, ён уже таксама рэлігійны, а у нас ўсё ж такі увогуле грамадства напалову рэлігійна, нерэлігійная, таму універсальная назва гэта Дзед Мароз. І яго, канешне, кажуць, што гэта савецкая назва, але я лічу, што хтосьці хрысціянства быў. Пасля ў Савецкім Саюзе замянілі хрысціянскага Міколу на Дзеда Мароза. Нічога тут такога страшнага няма. Але чакаць можна каго заўгодна. Ну, вообще, начнем с того, что некоторые вообще не говорят детям про Деда Мороза, правда? Ну, типа, вообще нет, потому что это неправда. И если нас смотрят дети, то Деда Мороза не существует. Сапсавала. А хто ж да мяне прыйдзе тады? Стоп! Сапсавала казку. Што? Не, ну мой сын верит в Деда Мороза. Ну, не верит, ну, я не знаю, насколько он верит, он просто так часто... Я не очень, типа, стараюсь прятать подарки, которые я покупаю, он знает, что они лежат там на шкафу, а потом у него поделки. Он не задает мне лишних вопросов, но... Ну, верыць ён у Дзеда Мороза не дзякуючы табе, як я разумею. Ён вас неяк... Ну нет, ну почему же нет? Я просто решила отрадиться. Ну, как бы есть же такой вопрос, типа, а надо ли обманывать детей? Это же... Это добрая манипуляция. Просто я уже зловила... Да, я уже зловила, что я манипулюю, кажу, калі ты будешь себе дрэнна паводзіць, табе Дзед Мороз не прынесе домик. Ах ты, маніпулятарка. Ну я такая пасля такая: о, что я раблю? Я рада, што мы закрануліся гэтай тэмы. Тик-ток. Про Деда TikTok. Мороза говорили очень. Нет, это вы размаўлялі. Мы про Я тик-ток. спыніўся на тым элеменце. Пытанне старое. Адказ на яго даўно даны, давайте поставим кропку. Тик-ток — это пляцоўка для детей? Там только дети сидят. Мы ведаем, что не. Нет. Я хочу от двух не просто дорослых людей. 2 мамы. Там мат-перемат. Чё, блин? Ну, но Микуха, Микуха любит, я вот иногда ему показываю, мы любим котиков посмотреть, которые танцуют, рот этот говорящий, но рот этот говорящий говорит ужасные слова, типа, ну классно, смешно, мне нравится. Ну и Микухе тоже нравится, у нас там есть танцующий котик. Да, конечно, нет, это не для детей, лайки же есть для детей. Но я не знаю, что там. А, до речі, ваші діти сочать за вами у тік-ток? Моя глядять кажа, покажи відео. мне маму. Покажи мне Сколько маму. твоей точки? 3 года. У меня очень... твоему Кольке? Ну, моему почти, 4 и сколько-то там, 9, например. Наприклад. Да, ну, то есть уже почти 5, но я не очень-то его к технике... А музику твою слухає, танчить під яє? Ну, да,
Ну да, ну знает, типа, что-то знает. Ну, это головное. Да, что это знает? Ну нет у нас там культа меня дома, такого нет. Не висят картины на стенах. Нет. Особо Но ему таких прикольно, да, но я закуточек. сейчас часто говорю, да, там, работа, типа, там, на работу. То есть, ну, знает даже, что я там пою песенки. Алісь, Пою а песенки. тебе пачалі пазнаваць на вуліцах праз TikTok? Так, я не так давно была ў музеі, і на мяне глядзеў хлопец, і пасля ён такі падыходзіць, а вы блог вядзеце. Вось, таму што я прывыкла, што мяне заўсёды пазнавалі як жонку. Ой, блин, эта тема вообще жесткая. Да, а тут уже з'явілася свая нейкая папулярнасць, што мяне не праз мужа былога пазнаюць, а праз мяне. кто твой муж? Олесь Таболіч. Да. Прикольно. Не, неожиданно. ну это как Нежданчик. кат мы зробимо. Так, ну не Чого? треба. Ну навошта гэта інфармація? Аліся, цудоўная дзяўчына, пачала свою справу, вядзе Не, тік-ток. Да, вообще вопросов нет. Видишь, я не знала. Вот знаю теперь. Ну, ти ж мене до гэтага не бачила. Ну да, но я видела тебя в ТикТоке. Ты недавно подписалась на меня. Отстойный у меня аккаунт. Ну я чекнула, А про что мат ты робишь. хотела сказать, что мало мата, потому что я подписана только на Лизу, Микиту, А я Иву. вообще ни на кого может не под... О, нет, вот вообще-то у Ивы присутствует. Я не это, к сожалению. Дзяўчынкі, гэты год ён быў розны, момантамі няпросты, момантамі класны, таму што вы пачалі штосьці новае. А вось наступны год, якое б адно слова можа быць пажаданне, проста альбо характарыстыка вось наступнага 22-го году ад вас па аднаму, літаральна максімум 2 слова. Перемены? Змены. Солода. А можна разам асалода, І кожны раз яно перамен. атрымалася. Салаты перемен. Так, цудоўна нас трымалася. Дзякуй, што вы да нас прыйшлі. Я яшчэ ведаю, што вось хтосьці можа нам дапаўняльна падняць настрой і трошечки так Рассказать про Цмока. паспяў. Можна і пра О, про Юрия, Цмока. кстати, очень прикольно. Я вот знаю. А что, сейчас надо петь? или? Так. А, якщо ти... А ты вообще, ну, музыку народную знаешь? Ну што, пайшлі? А про Цмока знаешь? Про давние жили люди. Давние жили люди, не верали Богу, не верали Богу, не верали Богу, а верали Цмоку, отдавали Цмоку. Отдавали Цмоку день по человеку. Што ж, дзякуй. Калі ты думаў, што у тебя атрымаецца такім чынам адмазацца Просто ад мало с кем выступаў, можно попеть народные песни. Это так классно. гэта было не ў залік, цябе чакае сцэна. Добре. Дзякуй вам. Дзякуй. Ты поглядаешь на мяне, я адчуваю, мяккі мой рух імкнецца да цябе. Кожныя словы я твае хапаю, спачатку яны былі ў маёй галаве. Такі прыемны свет, калі ты побач, погляды усмешкі, вочы твае. Ты ведаеш, чаго мне не хапае, чуй мяне, пачуй мяне. Проста ты зазірнеў вачыма мае. Калі еш указаць, так кажы, не маўчы. Калі еш указаць, так ты нават крычы. Калі я пачую цябе, могу стане лягчэй. Проста ты зазірнеў вачыма мае. Калі еш указаць, так кажы, не маўчы. Калі еш указаць, так ты нават крычы. Калі я пачую цябе, могу стане лягчэй. Послушай, парнишка, мы не тупи. Я знаю себя, я знаю, кто ты. Свободно, как ветер, и в голове. Ты любишь тонуть в моем царстве. Один твой взгляд заставляет дрожать. Смотри на меня, уберу с лица прядь. Покажу мурашки вокруг головы. Мне так нужны твои слова. Просто ты зазернеў вачыма мае. Калі еш указаць, ты кажы, не маўчы. Калі еш указаць, так ты нават крычы. Калі я пачую цябе,
вчера искра. Жадно смотришь мне в глаза, ничего не говори. Внутри меня цветут сады, я прошу тебя уйти, ведь это взрослая игра. Вчера огонь, сейчас вода, просто ты зазернее, очима моя, моя. Коли я що казать, ты кажи не молчи, молчи. Коли я що казать, так ты навіть кричи, кричи. Коли я почую тебе, мы бы стане легче. Коли дурге намо нама, Дима та коли, Дима та дурге. Коли дурге намо нама, Дима та коли, Дима та дурге. І вядома, мы паклікалі ў госці сваіх сяброў. Аксімірон зрабіў меншы камбэк у гэтым годзе, чым гурт бачыў упершыню. А менавіта А менавіта чалавек, які скраў у маёй матулі фіранкі. Альбо калі на вашым стале няма святочнага абруса, то ён на плячах у гэтага цудоўнага чалавека. Уладзь! спрабавалі многія, атрымалася толькі ў яго вярнуць 2007 і затрымаць у ім наколькі хочацца, але снег. Мы рады вас бачыць, таму давайте распавядайце нам, як ваш год, што адбылося годнага, чаму вы камбэкнулі, што гэта такое? Ну, слухайте, я вернул 2007, а Уладзь вернул 2000 які? 17. Вот мы подумали, что самый час вернуться и нешта рабіць творчае. Хацеў спытаць. У мяне часта я чую назвы нейкіх гуртоў, і ў мяне ўзнікае пытанне, як так атрымалася? Ты сидзіш дома і такі мьюз, класна гучыць, палецелі. Бачу упершыню. Як прыйшло, хто гэта прыдумаў? Прыдумаў я. Подумаю, што мы будзем рабіць вельмі шмат канцэртаў, і калі чалавек прыйдзе на канцэрт, ён пабачыць нас упершыню, і потым яшчэ раз прыйдзе, і ўжо пабачыць не ўпершыню, але іншы будзе казаць, гэты гурт я бачу упершыню. Я бачу. Я бачу. І я бачу вас... А, да рэчы, зразумела, чаму адразу па назве зразумела, што прыдумляў яе Алесь, таму што ўладзя ўсё з яго лепешмот, да, лепшы квас. Ну, тут чалавек, які ўсе гурты называе З назвамі сваім. у мяне заўжды былі праблемы. Ёсць такое. Давайте зараз топ-3 назвы яшчэ для гуртоў. Давайте. Накінуць, прыдумаць? Так, прыдумаць вось такія ж цікавыя, як і вашыя. Заўтра не наступіць, гэта пост-панк будзе. Ці ёсць такі гурт? Ну, это пост-панк? Нет. Да, завтра... Это такой эмо-гурт. Да. Так, Завтра не наступить. давай так, ты одно слово, ты другое. Першае, што прыходзіць у галаву. Ранкам. Березина. Цудоўная назва. Ранкам Березина. Ёсць. Алесь. Жабінскія. Улёткі. Жабінскія улёткі, а гэта гучыць. Жабінскія плёткі. Це буде скапанк. Скапанк. О, плёткі скапанк. Уладзь. Хочется сказать, аршанские. Завушницы, як у тебя. Вау, мне Там бы подобаецца. гэты гурт не был бы популярным в Аршанском районе. Да. Давайте. А давайте без давайте. Давайте, конечно, обов'язково. Напружненько, да? Да. Я думаю, что каб нам трошки разгрузиться. А что у кого налито? Неважно. То, что у вас налито, можете уже не пить. Оу. Я думаю, что прыйшоў час, каб нам ужо пачаць гэты цудоўны вечарочак. Это называется не пачаць. Гэта перад пачаткам яшчэ. Это препати. Препаці, так. Ёсць прапанова, давайте на каменцы скінемся, хто будзе адкрываць бутэльку. Я завжды выигрываю, до речі. Давай. Спорим? Але я до не речі, буду. калі хто не ведаў, я чэмпіён па каменцах Беларусі. Топ-1 А я бабруйску. з World. Чаму ты не прышчапіў медаль на свой пінжак? У меня грамота есть. Я... Трэба было прынесці. Блин, я забыл. Давай, на давай, канцэ. проверим твой скилл. Я перамагаю по любасу. Давай. Раз, два, три. Я перамог! Ах ты. Блин, с первого дубля. Ну давай.
Люди подумают, что это мы запланировали люди так. ж, да, подумают, что мы подстроили все. Не-не-не, я отфоткаю вам свой диплом, грамоту. Я там была, я подтверждаю, Уладзь сапраўды, Но я думаю, чемпион что лепш сапраўдны. долучить грамоту, Трэба. каб Бо люди я ж там не ведали был. И люди не были. сапраўдных, своих. Покуль мы тут ризикуем здоровьем и Я бахаю? открываем шампусик, вы можете разом з нами так само долучиться. Я сподіваюся, Я уже наливаю. вечір. А, хочешь ты налить? Ну ты ж за барной стойкой. Дякую, што хоць гэта ты мне дазволіў. Як смач. До речі, не бачу, колькі я наливаю. Ну, ты Это уже налила. головний навик бармена, все нормально. Тобі здається мало. А хто Я не де жадный. відзначає Новий год? Я у бары, пью шампанское. Ну, я починаю так само, а потім після барші. Ну, с мамой не, мама у меня бобруйска. А у тебя в Орше. Дороженькі мої, у мяне есть до вас пытанне. Мы прыйшлі з шампанскім. Шампанскае абавязкова павінна быць на навагоднім стале. А якая яшчэ ваша страва абавязковая на навагоднім стале? Карацей. Бутербродик такі, батон, подсмажены крышечку. Потым чесночком береш чеснок, вот так вот мажеш його пригоженько. Потім береш майонез. Новий год майонез можна. Ось так кладеш його, розмажуєш, розмазуєш. Кладеш помідорку, або огурок, або шпротину. Кому як. Ой, Кайф? не по вегану, коротей. Абсолютно не проверено. Я за шпроти. Моя страва – це бутербродик. Так, почекайте, Олесь, страва дня. Бутерброд. Это самое, да, ось то, що треба по-любому на Новий год. Ось. Я розкажу, що я ніколи в житті не їв селедку під шубою. Ніколи в житті не каштував. Ти нормальний чоловік? Ні. І холодець ніколи не каштував. І все. ти їш? Ну, я бываю. Карацей, калі на маім навагоднім столе будзе пюрэшка з якой-нибудь котлеткой, можна по вегану, там, сейтан, или, конечно, можно такую с курочкой, там, по-киевски. Салатик хочется, конечно, с крабовыми палочками. Так у тебя Новый год кожен день, ты так ешь кожен день. Ну, я люблю пюрешку. Кожний день свята. Ну, я люблю, коли Може, кожен день свята. Варто поспробувати у наступному годі нечто новеньке. Селедочку під шубу. Так. Я поки не готовий, я не дорос. Холодець. Відельчиком. О, і дрыжечка ось готуєш. А ти откуль ведаєш, ти ж Я читав, веган? я читав. Али кайф, да. Спаліўся? Відосики глядел? Я читав. Пад'ядае, мы ведаем пра яго ўсё, пад'ядае. У нас нават ёсць заснята, як ты чебурек есі на вакзале, таму... Як прийнято казати, це було до тебе. Зразумела, што камбэк, зразумела, што ўжо ўсе клубы, ўсе карпаратывы і ўсё астатняе вас заклікаюць з вашым адзіным сінглам на дадзены момант Мы не на гадзінную пагаджаемся, праграму. Так і трэба. А акрамя гэтага, чым ёсць павыхваляцца за гэты год? Я вынікі запісаў. Я падлічыў, што ў гэтым годзе я зрабіў 12 разоў ПЦР-тэст. У гэтым годзе я напісаў 12 вершаў. У гэтым годзе 12 месяцаў. І калі сённяшняя дата адняць 12, а сёння, ведаеце, здымаюць жа не 31-га, калі вось гледачы не ведаюць, не 31-га здымаюць такія святы. Таму, калі адняць ад сённяшняга дня 12, Атрымаецца 12? будзе 11, а гэта моя днюха, а мне не 12, мне 31. Складана, столькі лічбаў. Ну, я думаю, людзі пасядзяць, палічаць, все правильно. У тебе готова уже натальная карта, нумерологиня твоя там в записной книжце? Все. Все зрозуміло. Так, отдайте назад это. З маіх вынікаў асабістых, ну, канешне ж, гэта перамога ў турніры па камень, ножницы, папера. Ты павінен так казаць. Перамога, Камень, ножницы, папера. Я хотел помешать Без человека, но это так колодца. неемко, давайте мне. Вось, ну, такое, што з апошняга памятаю. Так, за год шмат было хорошага, трэкі выходзілі не ў нас, але я ж там займаюся трошкі іншымі трэкамі, прасоўваннем іншых Увогуле, у людзей. гэтым годзе шмат добрых трэкаў Ну, выйшла. малавата. Пупсікі, у гэты святочны момант я хачу у вас спытаць, якім словам вы пахарактарызавалі 2022 год? Адным любым словам, пажаданне, што заўгодна. Уладзь. Пажаданне. Вакцынуйцеся вакцынай. Спакой. Спакойна вакцынуйцеся вакцынай. Цудоўна. Гучыць як праплочанае меркаванне, але ў нас няма на гэта бабак. О!
Вы ж музыкі, дарэчы, нечакана. У 21-м годзе шмат чаго крутовага і цікавага павыходзіла на беларускай сцэне. Я ведаю, пра гэта цэлы год тиктокі піліў. Ад вас топ-3 сінглаў, альбомаў, як будзе зручна? Мой топ-3. Першае месца даю альбому гурта РСП, там, дзе вот это слёзы, блан, манже, і там на фантиках жвачкі я напісаў. Другое месца петля пристрастия. Ну, яны павінны быць у любых топах, неважно ад каго. І на трэцім месца ставім наш з Алесем трэк з надзеяй, што ён будзе на першым. Так. Олесь. Да я першы ставлю наш, і другі наш, і трэці. Ну, тады што трэба? Тады трэба, каб гэты трек пачулі ўсе, таму мы запрашаем вас заспяваць яго і падзяліцца гэтым неверагодным, казачным трекам з нашымі гледачамі. Прашу. Вып'ем на дорожку. Помнишь, что небо от нас хотело, как мы и дали, ховали души у тела поцелунками нашими тесными, поменять все вокол местами. Теперь ты на земле бачишь зоры, пистолет до затвора, мы узлетаем униз над до мора, лифтом, плитом забудову новых районов, маршруту 3 городов, прозрысты морем и знову. Прозрысты персонаж моих снов, прозрыс ты на землі, бачиш зоры, мы узлетаем на дно мора, твердый поцелунок завис, ты, три на бис. Гуки, паузы, жесты, шептом руки, что отчувают сердце у рухи руки, что не спиняють подих, уздих і уздихи. Я дзесьці бачу усё гэта, як у імгненні выбухаюць планеты. Я дзесьці бачу усё гэта, я дзесьці бачыў лета. Я дзесьці, я дзе ты. Выбухаюць планеты, выбухаюць планеты на зямлі. Бачиш зоры, мы узлетаем на дно мора, твердый поцелунок завис, ты, три на бис. Мам, я лечу, значит ты растешь униз на дно в полете, нібы в самолете. Руки плавники, твои волосы льются дождем, набрать больше поветра у груди. Мы в узел, мы будем, мы в узел, мы будем. На землі бачиш зоры, мы узлетаем на дно мора, твердый поцелунок завис, ты, три на бис. На землі бачиш зоры, мы узлетаем на дно мора, твердый поцелунок завис, ты, три на бис. Дзякуй вам, нашы лепшыя любімыя гледачы канала Годны. Дзякуй, што былі цягам гэтага відэа і цягам усяго года. Заставайцеся з намі далей, мы вас вельмі любім. А зараз словы года на 22 ад нас. Маё слово годнае. Мае слова людзі. Дзякуй, да сустрэчы ў 22-м і пішыце свае словы года ў каментары. Са святам! Страшно, да?
загорелась? Да. Давай, это лиричное. Давай. Свой. И теперь треба лиричное. Да, типа рэп. Да. Я бы шоу. Я не умею просто музыку называть. Я все еще роблю рэп. Маш. Гоп. Вилки беру наступний день. Думаешь? Давай так, як ти зараз танцюєш, таким буде 21 год. Я умею не смішно. Не бойся. Треба було сердечко намалювати. Да?